Вітаю, дарагія сябры. Найперш хочу падзякаваць вам за тое, што прымалі такі актыўны ўдзел у абмеркаванні маёй ідэі распрацоўкі штучнага асістэнту для вывучэння беларускай мовы. Шчыры дзякуй за вашыя рэпосты, за вашыя рэакцыі, за вашыя станоўчыя і скептычныя каментары. Усё гэта вельмі каштоўна. Бо ва ўсякім праекце галоўная рэч гэта разумець, ці будуць людзі карыстацца ў выніку рэзультатам і ці варта гэта ўсіх высілкаў. Пасля вашых рэакцый мы з калегамі зразумелі, што вытрачаць высілкі на такі праект сапраўды варта, і цяпер разглядаем яго ў якасці вось такога сур'ёзнага сапраўднага праекта на бліжэйшую будучыню. Аднак для таго, каб распрацаваць якасны штучны асістэнт для вывучэння мовы, найперш неабходна стварыць так званую вялікую моўную мадэль для беларускай мовы Large Language Model. Калі вам цікавая гэтая тэма, калі ласка, напішыце ў каментарах, мы абавязкова абмяркуем асобна. Дык вось, для стварэння гэтай вялікай моўнай мадэлі неабходна распрацаваць пэўныя прамежкавыя рэчы, чым мы хутчэй за ўсё з калегамі і зоймемся. Калі ж уже нейкія прамежкавыя стадыі будуць гатовы, я абавязкова вам буду пра гэта паведамляць. Але ж сёння мне хацелася б найперш абмеркаваць пэўныя філасофска-этычныя аспекты распрацоўкі генератараў тэкста, генератараў маўлення. Недаўна у гэтым блогу я выкладвала відэа, дзе мы з вамі абмяркоўвалі розніцы паміж тэкстамі, якія ствараюцца людзьмі, і тэкстамі, якія ствараюцца штучным інтэлектам. Хаця, калі быць больш дакладным у тэрміналогіі, якія ствараюцца штучнымі нейроннымі сеткамі, трансформерамі. Вось, бо да сапраўднага штучнага інтэлекту навуцы яшчэ далёка. Так вось, мы з вамі акрэслілі, што тэксты, якія ствараюцца людзьмі, яны заўсёды інтэнцыянальныя, то бок людзі заўсёды закладаюць нейкія мэты свае, каб дасягнуць іх праз гэтыя тэксты. А вось штучны інтэлект ці вось штучныя нейронныя сеткі, яны не закладаюць такіх інтэнцый. Але ж, сябры, цяпер у бізнесе стаў вельмі папулярны такі напрамак, як менавіта распрацоўка такіх генератараў тэкстаў, генератараў маўлення, якія маюць пэўную інтэнцыянальнасць. Вось я бачыла вельмі шмат рэкламы, калі бізнесоўцам прапаноўваецца навучыць такія вялікія моўныя мадэлі пісаць у пэўным стылістычным рэгістры з пэўнай мэтай, вось на пэўную аўдыторыю, то бок можна закладваць інтэнцыянальнасць. Тэхнічна гэта звычайна робіцца так, што вось нейронная сетка, звычайна гэта трансформер, навучаецца на вялікай базе даных, на вялікай калекцыі тэкстаў, якія ўжо скіраваны на пэўную мэту, якія маюць ужо ў сабе пэўную інтэнцыянальнасць на чалавечых тэкстах. Дык вось, калі, значыць, нейронная сетка вымае пэўныя заканамернасці, пачынае пісаць у падобным стылі ці з падобнай інтэнцыянальнасцю, ці можам мы лічыць, што гэтая інтэнцыянальнасць ужо не належыць людзям, якія стваралі тыя тэксты, на якіх навучалася гэтая нейрасетка, а належыць вось уласна штучнаму інтэлекту. Вось, то бок, хто можа несці адказнасць вось за тую інтэнцыянальнасць, якую нясуць тэксты, згенераваныя штучнай нейроннай сеткай, якая навучалася на пэўнай базе даных. Вось, мне вельмі цікава пачуць вашае меркаванне, ці увогуле вось гэтая інтэнцыянальнасць яна перадаецца з тэксту ў тэкст, ці вось ўсё, што прадукуе штучны інтэлект, гэта проста вось працяг, скажам так, чалавечай камунікацыі. Як некалі казалі ў нас ва ўніверсітэце на першай лекцыі па камп'ютарнай лінгвістыцы, камп'ютар, машына нічога не могуць без чалавека. Вось, ці згодныя вы з гэтым сцверджаннем, ці вось ўсё ж інтэнцыянальнасць у тэкстах, якія генеруюць нейрасеткі, гэта нешта большае, чым вось працяг той інтэнцыянальнасці, якую закладалі людзі. Вось, калі ласка, таксама напішыце і пабачымся ў наступных відэа.